Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе? Хутка стане вядома. Знаёмімся. Дзень добры, паважаныя тэлегледачы. Мы – команда, якая приехала до вас с Пухович. Поэтому мы называемся Пуховчане. Я представлю своих удельников. Это Александр, Алена, Татьяна и Иринка. Ну и я капитан команды Вячеслав. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску канфета, па-беларуску закончыце прыказку «Няма лепшай вадзіцы, як з роднай». Падлічыце літары ў слове «маленькі». Як назовем нашчадкаў радавой знаці і старэйшых дружыннікаў у старажытнай Русі? Баяры ці мяшчане? На якія тэрытарыяльныя адзінкі падзелены вобласці Беларусі? Кодавая назва беларускай наступальнай аперацыі ў час Вялікай Айчыннай вайны гэта у якую пару года ў Беларусі адзначаецца Дзень Канстытуцыі? З якім вакальна-інструментальным ансамблем выступае Анатоль Ярмоленко? Самыя распаўсюджаныя колеры ў арнаменце беларусаў белы, чырвоны і у выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Купала ці Колас напісаў паэму «Новая зямля». Па-руску «мальчик», па-беларуску тры удзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Мяне завуць Алена. Я набрала найбольшую колькасць балаў. Выбіраю катэгорыю «Мова» і буду гуляць 3. Меня зовут Вячеслав. Я другі вышел у фінал.
і абіраю катэгорыю гісторыя. Гуляць буду першы. Мяне завуць Александр, мне засталася тэма культура, і я буду гуляць другім. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Вячаслаў, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Вячаслаў, я рада вітаць вас на вялікай пляцоўцы. Дзень добры, Алёна. Мне таксама прыемна прыняць удзел у вялікай гульні. Вячаслаў, каманда Спухавіч. Гэта ваша малая радзіма? Так, я скончыў пухавіцкую сярэднюю школу, потым вучыліся разам з Александрам у вышэйшай навучальнай установе разам. Па адукацыі я аграном, зараз працую інжынерам. А скажыце, калі ласка, ці давялося вам у жыцці хоць колькі гадоў папрацаваць аграномам? Быў галоўным аграномам у Мінску. Цудоўна. Вячаслаў, гуляем? Пачынаем. Вы выбралі катэгорыю гісторыя. Так хацелі? Я абраў гісторыю, таму што у школе быў выдатны выкладчык гісторыі Лапко Васілій Маркавіч. На жаль, ён ужо пайшоў з жыцця. Выкладаў гісторыю на беларускай мове, яго было вельмі цікава слухаць. Добра, першае пытанне. У 1240 годзе князь Александр Ярославіч разграміў шведскіх рыцараў. А дзе адбылася гэтая бітва? Чудское возера, рака Сінія воды ці рака Нява? Ну, рака Нява, там было пабольше за удзелам... так это Александр Ярославіч? Так, Неўскія такі? так. Ну, дык тады на Няве. У сініх водах удзельнічаў Ягайла, а на Чудскім возеры таксама Александр. Але гэта было ў 1242 годзе, здаецца. Вы ўсе даты памятаеце? Не ўсе, вы што? Ну, што датычыцца гэтага пытання, то прыкладна усе даты. Ну, мой адказ В, рака Нява. Там Александр Ярославіч разграміў шведаў. Зразумела. Я прымаю ваш адказ. Рака Нява. У гэтай бітве супраць шведаў на Няве вы правільна адказалі. Дзякую вам за адказ. І адразу наступнае пытанне. Вячаслаў, якая этнічная меншасць у 17-19 стагоддзях складала значную долю насельніцтва беларускіх гарадоў? Татары, цыгане ці яўрэі? Ну, калі гаворка ідзе пра 18-19 стагоддзя, цыган у гарадах было няшмат, яны больш табарам стаялі дзе-небудзь каля горада. Татараў запрасілі прывітаўце. І у Беларусі ёсць месцы, дзе знаходзяцца мячэці, дзе яны складаюць значную частку насельніцтва. Але ўсё ж такі яўрэяў было больш. Ваш адказ? Яўрэі. Добра, я прымаю гэты адказ. Дзякуючы талерантнай палітыцы, яўрэйскае насельніцтва з'явілася ў Беларусі яшчэ ў 14 стагоддзі. І на працягу наступных стагоддзяў мела магчымасць займацца разнастайнымі сферамі дзейнасці, развіваць сваю нацыянальную культуру. Вы правільна адказалі. Цудоўна. Наступнае пытанне. Якая губерня з пералічаных была створана апошняй? Магілёўская, Гомельская ці Мінская? Ну, гэта цяжкае пытанне. Рыхтаваліся? Калі так разважаць, дык першы раздзел Рэчы Паспалітай, ён быў, ну, прыкладна па мяжы Дняпра. Таму Магілёўская і Гомельская губерні маглі быць створаны раней. А другі раздзел Рэчы Паспалітай,
Тады ўжо землі прыкладна большай часткі цэнтральнай Беларусі далучыліся да расійскай імперіі. Ну і з гэтага пункту гледжання апошняя была створана Мінская губерня. Гэта калі разважаць так, як гэта рабілі вы? Ну, магчыма было, што там тэрытарыяльныя нейкія там перадзелы магла быць гомельская створана апошняй. Але ўсё ж такі я буду лічыць, што першая моя думка была праўдзівая. Вячаслаў, я хочу вам нагадаць, што падчас вось гэтай гульні у вас ёсць магчымасць звярнуцца да вашай каманды. Магчыма, вы хацелі зараз спытаць у сяброў? А патрэбна? А не ведаю, гэта як вы хочаце? Можа, там будуць наступныя пытанні яшчэ цяжэйшыя. Вы выбіраеце адказ Мінская. Мінская. Я прымаю адказ. Справа ў тым, што Магілёўская і Мінская губерні былі створаны яшчэ ў 18 стагоддзі. А вось Гомельская, дата яе фарміравання 1919 год. Апошняй была створана Гомельская губерня. Вы адказалі неправільна. Ну, што ж паробіш? Што ж паробіш, але не была б гэта гульня, калі б усе адказы былі правільныя, праўда? Назавіце хрысціянскае імя майстра, які па замове Еўфрасіні Полацкай стварыў вядомы крыж, што стаў адным з сімвалаў Беларусі. Мікола, Лазар ці Ждан? Мікола даволі распаўсюджанае імя. Ждан вось... Ну, Ждановичы пад Мінскам ёсць, дарэчы. Так, я выберу адказ Лазар, і здаецца, там, можа, гэта было не прозвішча, а Богша. Хутчэй за ўсё была там, ну, ці мянушка, ці нейкі кірунак справ, якім займаўся чалавек. Б. Лазар. Ну, дзякую, я прымаю адказ. Міколам Кузьмічом, брэсцкім мастаком-ювелірам, крыж быў узноўлены ў 1997 годзе. А вось па замове Еўфрасіні Полацкай вядомы крыж стварыў Лазар Богша. Вы правільна адказалі. Дарэчы, хрысціянскае імя Лазар, а язычніцкае Богша. Скарочаны варыянт ад імя Багуслаў. Пятае пытанне. Які рамеснік з пералічаных займаўся вырабам ёмістасцей і посуду з драўляных клёпак? Стэльмах, гутнік ці бондар? Стэльмах. Гутнік не адкажу, але ведаю дакладна, што хто ёмістасці робіць, называецца бондар. Так можа бондар проста штосьці адно робіць? Бочкі робіць. Ну, бочкі, вось. А там жа ж былі... Драўляныя клёпкі? Ну, клёпкі з драўляных клёпак. Клёпкі – гэта дэталі бочкі. Так. Ну, дык не блытайце мяне, бондар гэта. Ну, гэта ж моя справа блытаць гульцоў, Вячаслаў. Адказ на гэта пытанне – бондар. Зразумела, я прымаю ваш адказ. Стэльмах. Гэта майстар, які сапраўды працуе з драўнінай. І справа яго гонару – гэта выраб саней і калёс. Зразумелі. Гутнік – гэта майстар, які працуе на гуце. А на гутах раней выраблялі шкло. А вось бондар якраз ён і цэберы робіць, і біклажкі, і бочкі. Вы правільна адказалі, Вячаслаў. Шостае пытанне. І толькі падчас абмеркавання яго вы можаце ўзяць дапамогу. Які прадстаўнік беларускай фауны быў адлюстраваны на купюры 100 беларускіх рублёў выпуску 1992 году? Зубр, лось ці мядзведзь? Вы зайчыкаў памятаеце? Зайчыкі былі на 10 рублях. Трэба звярнуцца да сяброў? Да сяброў, бо ну, я памятаю, што зубр
был самый дорогий. А вось якая купюра А вот самая какая дорогая культура была? была самая дорогая? Сябры, калі ласка, подкажите мне на одно пытанне отказ. Каманда параілася і вырашыла, што гэта зубр. Я докладно не памятаю, якая купюра была самая дорогая. Памятаю, что зубр был на ёй указаны. І, ну, магчыма, я пагажуся з камандай, што гэта 100 рублёў. Дзякуй. Малайчына. Гэта ваша перамога на гэтым пытанні. Вячаслаў, у вас 50 балаў. Каб перамагчы ў гэтай гульні, ну, думаю, што недастаткова 50 балаў. Пагажуся. А вось 100 балаў якраз тая сума, з якой можна прэтэндаваць на перамогу. Я разумею, што вы пагаджаецеся на дадатковае пытанне. Так, потому что Александр мае добрыя веды, а Алёна увогуле першая выйшла ў фінал. Зараз я вам задам пытанне з катэгорыі мова. Згодны? Не правапіс, не правапіс. І трэба вызначыць, колькі балаў вы ставіце на кон. У вас 50. Усе. Цудоўна. Слухайце пытанне. Ці верыце вы, што беларускаму алфавіту сучаснага выгляду больш за 100 год? Ну, калі у расійскай мове там апошнія пасля рэвалюцыі, а да гэтага яйцы убіралі, так мне здаецца, у беларускай мове такіх зменаў не было. Таму я адкажу, што так, сучаснаму беларускаму алфавіту больш за 100 гадоў. Гэта правільны адказ. Вячаслаў, я вас віншую. У вас 100 балаў. Александр, я вітаю вас на вялікай пляцоўцы і, як і кожнаму гульцу, абавязкова жадаю перамогі. Дзякуй. Александр, раскажыце, хто вы па прафесіі, чым вы займаецеся? Я раблю у галіне экалогіі, аховы навакольнага асяроддзя. Гэта цудоўна. Вы выбралі культуру, таму што яна вам засталася? Таму што яна нам засталася. Александр, першае пытанне вам. І вы памятаеце, што ў вас ёсць дапамога каманды. У любы момант падчас гульні, калі будуць гуляцца 6 пытанняў, вы можаце дапамогу сяброў узяць. Паглядзіце, калі ласка, на экран. Прыгадайце малюнак на колішняй 100-тысячнай купюры. А хто аўтар гэтага малюнка? Восіп Цаткін, Восіп Любіч ці Напалеон Орда? Думаю, што гэта Напалеон Орда. Без разважанняў. Паколькі ён маляваў архітэктуру. Ну, я чамусьці думаю, што гэта Напалеон Орда. Ну, добра, я не буду вас на першым пытанні збіваць, таму што упэўнена, што вы давяраеце сваёй інтуіцыі, ведам і гаворыце Напалеон Орда. Так. Я прымаю адказ. Напалеон Орда. Гэта правільны адказ. Малайчына, малайчына, Александр. Дзякуй вам за вашы веды. Наступнае пытанне. Давайте паслухаем. О, колькі раз прасіў я Назначыць мне спатканне. назначыць мне спатканне. О, колькі раз хацеў я прызнацца ёй каханні. Верш якога паэта, пакладзены на музыку Уладзіміра Мулявіна, стаў вядомым творам песняроў. Геннадзь Бураўкін, Максім Танк, Ніл Гілевіч. Хто напісаў гэты цудоўны верш «Завушніцы»? Твор вядомы, выканаўца вядомы, Музыка вядомая. музыка вядома. Ну, 3 варыянты. Геннадзь Бураўкін, Максім Меня Танк, Бураўкін ці Ніл Гілевіч. Гілевіч.
А чаму Геннадзь Бураўкін і Ці не Максим Ілгілевіч? Танк. Ці Максим Танк. Магчыма, па стылістыкі больш да этого вершу. Ну, я схіляюсь на Максиму Танку. А якая у вас адзнака была па літаратуры у школе? 5 балаў. Слухайте, дык вы, можа, залатым медалём скончылі? Не, Сярэбраны. математика подвела. А, матэматыка падвяла. Я более вот гуманитарные науки. Зразумела. А можа, возьмем дапамогу сяброў ці абыдземся ведамі сваімі? Не, Максим Танк. Вось так сцвярджаеце. Вы же адразу сказалі Геннадзь Бураўкін ці не Ілгілевіч. Твержаю. Хай будзе Максим Танк. Хай будзе Максим Танк. Добра, я прымаю адказ. Александр Завушніцы напісаў Максим Танк. Ваш адказ правільны. Наступнае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, фотаздымак. У якім горадзе Беларусі знаходзіцца знак «Геаграфічны цэнтр Еўропы»? Варыянты. Слонім, Полацк, Гродно. Ну, я возьму подсказку сяброў, которая зовут. Гэта дазваляецца. Так. Геаграфічны цэнтр Еўропы, геаграфічны цэнтр Беларусі. Мяне тут трохі путаю. Я схіляюсь до Полацка. Вы схіляецеся да Полацка, але вы вырашаеце звярнуцца да сяброў. Так, паважаныя сябры, дапамажыце, калі ласка, адказаць на гэтае пытанне. Александр, можа, і не варта было гаварыць сябрам, які горад выбіраеце вы? Вось вы сказалі Полацк, і яны вам таксама гавораць Полацк. Усе чацвёр. Я думаю, гэта не так. Яны ведаюць. А, яны ведаюць, вы ўпэўнены Я ў іх. ўпэўнены. Так, які адказ даеце? Полацк. Полацк. Дзякуй. Я прыняла ваш адказ. Памятны знак «Геаграфічны цэнтр Еўропы» быў адкрыты 30 мая 2008 года у горадзе Полацку. Гэты адказ правільны. Ну, праверыў сябе. Дзякуй вялікі камандзе. Малайчына. Александр, ці часта вы бываеце ў Беларускім нацыянальным мастацкім музеі? На жаль, рэдка. Але мастакоў жа ж ведаеце Мастакоў. беларускіх. Я да таго, што наступнае пытанне якраз пра мастакоў. Давайте. Разгледзьце, калі ласка, карціну. Касмічная тэматыка. Вось, вы самі вызначылі, хто з беларускіх мастакоў першым зацікавіўся касмічнай тэматыкай. Варыянты: Язэп Драздовіч, Іван Міско ці Арлен Кашкурэвіч. Складанае пытанне. Пэўна, гэта тое пытанне, дзе можна правяраць інтуіцыю, што гаворыць, падказвае вам ваша сэрца. Я Драздовіча назваў. Вы б назвалі Драздовіча. Так. Прымаць мне адказ? ваш? Прымайце. Добра. Яшчэ 100 гадоў таму касмічнай тэматыкай зацікавіўся Язэп Драздовіч. Вы правільна адказалі. Ён таксама вядомы як скульптар, а яшчэ пісьменнік і фалькларыст. Язэп Драздовіч. 5-е пытанне. Хто з гэтых знакамітых людзей нарадзіўся не ў Беларусі? Марк Шагал, Сергей Рахманінаў ці Фелікс Дзяржынскі? На мою думку, Рахманінаў. Вы думаеце Рахманінаў? Так. А што вы ведаеце пра Марка Шагала і Фелікса Дзяржынскага? Ну, беларус. Шагал, Віцебск. Марк Шагал, вы кажаце, ў Віцебску, а Фелікс Дзяржынскі? Ну, яны звязаны з Беларусью. Гэта моя думка такая. А Рахманінаў, кампазітар, ну, не чую такого, що це беларус. Я зразумела, дзякуй. Дзякуй, прымаю адказ. Марк Шагал. Ну, сапраўды, нарадзіўся ў Віцебску, гэта шмат хто ведае. А вось Фелікс Дзяржынскі у 1877 годзе у радавым маёнтку Дзяржынава у 15 кіламетрах
от белорусского города Вянца. Сергей Рахманинов у поселку Семенова Новгородской губернии. Это Россия. Вы правильно отказали. Дякую. Добрые дети. 50 баллов уже зараз. Так. Поглядим. А Поглядзім. ці справіцеся вы з шостым пытаннем, Александр. Каб пісаліся вершы, трэба быць закаханым у жанчыну і неба і добрых людзей. А хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Олег Лойка, Сергей Грахоўскі ці Якуб Колас? Ну, это не Колас, на мою думку. А выбирать поміж Лойкой и Граховским я выберу Лойку. Выбираеце Лойку. Так. Олег Лойка. Зразумела. Александр, аўтар гэтага верша сапраўды не Якуб Колас. Я думаю, не. Гэта Сергей Грахоўскі. Нічого. Ваш адказ неправільны, але сапраўды нічога страшнага. Цяпер вы гэта ведаеце. Вы цудоўна гулялі, і у вас 50 балаў. Аднак, магчыма, вы адмовіцеся ад гульні, а я вам яе прапаную. Я не адмоўлюсь, я буду гуляць. Цудоўна. У вас будзе пытанне з гісторыі. Варыянтаў адказаў не будзе. Я ж цікаўлюся, а колькі балаў вы ставіце на кон? Усе. Усе, ва-банк ідзяце. Добра. Як называўся будынак, у якім размяшчаліся органы гарадскога самакіравання ў беларускіх гарадах Вялікага княства Літоўскага? Сам будынак. Сам будынак. Ратуша. Гэта правільны адказ. Малайчына, Александр, цудоўна. Пакуль нічыя паміж Вячаславам і Александром. Вось сябры на ўсё жыццё. Так. Цудоўна, што такое ёсць. Я вас віншую, вы цудоўна гулялі. Як вам гульня? Вельмі падабалася. І для сябе нова таксама адкрываю. Як жыве, век вучыць. Алена. Ну, ўрэшце рэшт на гэтай пляцоўцы з'явілася прыгажуня. Алена, скажыце, калі ласка, вы працуеце у якой сферы? Я працую ў сферы адукацыі. Цудоўна, вы настаўнік. Так, я настаўніца. А што вы выкладаеце? Я працую настаўнікам пачатковых класаў. Скажыце, калі ласка, колькі гадоў вы працуеце ў школе? У школе я працую ўжо 30 год. І яшчэ одно пытанне. На якой мове выкладаеце? Усе прадметы я выкладаю на нашай роднай беларускай мове. Мне здаецца, гэта цудоўна. Гуляем? Гуляем. Першае пытанне. У якім з прапанаваных слоў на месцы пропуску трэба напісаць 2 літары «Н»? Палымяны, юны, вогненны. Ну, я лічу, што гэта адказ В. Вогненны. Так. Ну, палымяны так не кажуць, палымянны. Юнны. Таксама не. Ну, вогненны. Дзякуй вам за адказ. Я яго прыняла. Слова «юны» слоўнікавае. Яго трэба запомніць. У слове «палымяны» зразумела, што пішецца 1 літара «Н», а вось у слове «вогненны» 2 літары, таму што яны на стыку марфем. Адна ў корані, другая ў суфіксе. «Вогненны» вы правільна адказалі. Ну, добра. Цудоўна. Другое пытанне. Які з прапанаваных варыянтаў назоўніка «боль» у творным склоне вы лічыце правільным? Болью, боллю ці болем? Ганарыцца чым? Болем. Зразумела, вы выбіраеце трэці варыянт. Так. Ці ўсё ж такі «б» – боллю. А давайте згадваць яшчэ якія-небудзь словы, рускія і беларускія, і вызначаць, які род у іх. Ну, медаль. Ён. Мужчынскі род. Так. Гусь. Мужчынскі род. Сабака. Ён. Мужчынскі род. А боль, урэшце рэшт, ён ці яна? Ён.
Я выбираю адказ В. Болем. Назоўнік боль у беларускай мове, як вы сказалі, заўважылі правільна, мужчынскага роду. Таму кім чым болем ваш адказ правільны. Наступнае пытанне. Вызначце, у якім з прапанаваных сказаў дапушчана граматычная памылка. Дзякую вам, што вы выслухалі. Гэта правільна. Дзякую вам, што выслухалі. Гэта правільна. І вы, дзякую вас, што выслухалі. Чакайце. Дзякую вам, што выслухалі. Дзякую вас, што выслухалі. Дзякую вам, што выслухалі. Так, я звярнуўся да сяброў. Я думаю, што ўжо пара. Яны мне дапамогуць. Яны вельмі добрыя знаўцы беларускай мовы. Паважаныя сябры, дапамагайце. Прыйшоў ваш час. Аленачка, што атрымалася? Кожны з вашых сяброў гаворыць пра тое, што граматычная памылка закралася у варыянт В, у трэці варыянт. Дзякую вас, што выслухалі. А вы што скажаце? Я згодна, што мае сябры мне падказваюць правільна. Што гэта А вы варыянт самі В. як думалі? Так і думала, но думаю, мне ўжо трэці раз будзе зноў варыянт В. Таму і засумнявалася. Думаю, як вы так? Вы яшчэ і гэтае пралічваеце, так? Ну, тут па-рознаму бывае. Я прымаю адказ. Беларусы дзякуюць каму? Вы правильно отказали. Это в русском языке говорят. Благодарю вас. А беларусы заўсёды дзякуюць каму? Дзякую вам. Чацвёртае пытанне. Вызначце, якое значэнне мае фразеалагізм лахі-падпахі. І варыянты. Хутка ўцякаць, шмат набраць і непасільна працаваць. Ну, першае, што прыйшло мне на розум, я такога фразеалагізма, на жаль, не чула ў сваім жыцці, но мне здаецца, што гэта хутка ўцякаць. Узяў лахі-падпахі і уцякаць. А глядзіце, шмат набраць таксама падыходзіць. Узяў Не. лахі, аж лахі-падпахі і шмат набраў. Не гучыць. Не гучыць. Ну, хай будзе хутка ўцякаць. Я не буду вам адмаўляць у гэтым жаданні. Вы выбіраеце варыянт. Хутка ўцякаць. Хай будзе хутка ўцякаць. Дзякуй. Непасільна працаваць наўрад ці не падыходзіць. Шмат набраць вельмі падобна. Аднак правільнае значэнне фразеалагізма лахі-падпахі хутка ўцякаць. Пятае пытанне. Алена, якое з прапанаваных слоў у беларускай мове можа змяняцца па ліках? Мемуары, тэксты ці крупы? Крупы, конечно. Не можа. Не можа. Беларускай можа змяняцца па... А, што можа змяняцца па ліках? Што можа змяняцца? Тэксты, мемуар. Чула такога мемуар. Ну, тэксты, Б, адказ Б, можа змяняцца. Слова тэксты можа змяняцца ў беларускай мове па ліках. А крупы? Ну, як это круп? А мемуары? Ну, таксама. А мемуар? Не, ну што вы кажаце? Які мемуар? Добра, я прымаю ваш адказ. Слова крупы ў беларускай мове ўжываюцца выключна ў множным ліку. Тут все правильно. А вы слова мемуары Так, памылілася. таксама ўжываецца толькі ў множным ліку. А вы змяняцца па ліках можа толькі слова тэксты. Тэкст. Вы правильно адказалі. Малайчына. І яшчэ одно пытанне. І няма падказкі сяброў. Апошняе. Апошняе. Адзначце словазлучэнне, якое ўжыта ў прамым значэнні. Дружная вясна, доўгі плод,
Залатая пара. У прамым значэнні ужыта доўгі плод. Дружная вясна гэта ў пераносным значэнні, залатая пара таксама. Ну, доўгі плод у прамым значэнні. Алена, а ваши выхаванцы ўжо ведаюць гэта? Не, на жаль, мае выхаванцы толькі скончылі першы клас. Так, але Іх ж у усё вас наперадзе. бывалі і чацверакласнікі, Ну, правда? тыя Вось. ўжо будуць ведаць. Тыя ўжо ведаюць. Вы адказалі доўгі плод. Менавіта гэтае словазлучэнне ўжыта ў прамым значэнні. Ну навошта вучыць настаўніцу? Калі яна ўсё сама ведае, гэта правільны адказ, Алена. 60 балаў у вас. 60. Вы на ўсе пытанні далі правільны адказ. Малайчына. Алена, у вас 60, а у Вячаслава і Александра Па 100. па 100. Глядзіце, ёсць магчымасць прымножыць вашы балы. І можаце паставіць нават не ўсе 60, а 50. І ўсё роўна будзе болей, чым у іх. 50 і хоць застанецца крыху балаў. Уже не так будзе сумна, не Так. з нулём. 50 балаў ставіць Алена на кон і атрымлівае пытанне з катэгорыі культура. Ага. Давайте паслухаем музыку. Гук якога беларускага народнага музычнага інструмента вы пачулі? Я пачула тут жалейку. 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 А якія яшчэ інструменты вы ведаеце, беларускія народныя? Дуда, ліра, Колавая. колавая ліра. Але я не чула, як яна гучыць гэта ліра. Ага, вы не чулі. А як дуда, вы чулі? Чула. Так. А, можа і дуда. А як выглядае жалейка? Такі драўляны короб. Драўляны кораб. Жалейка. А дуда? Дуда, ну дуда. Ну як яна? Ну тады хай будзе дуда. Не, чакайце. Можа гэта ліра ўвогуле, вось Хай будзе скруціць яе дуда. так. Хай будзе дуда. Хай будзе дуда. Гэта правільны адказ. Алена, шаноўная, у вас 110 балаў. І вы пераможца ў гэтай гульні. Ну вось, неяк так. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты кубак я сёння перадаю Алене. Алена, я вас віншую, валодайце. Вялікае вам дзякуй, Алена. Мне вельмі прыемна. Я вельмі рада, што я сёння прыняла ўдзел у гэтай тэлевіктарыне. Ну і так атрымалася, што я стала пераможцай. Дзякуй вам, сябры. Дзякуй вам, гледачы. Дзякуй вам, усе добрыя людзі. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.